Для выпускнікоў восеньскія канікулы – гэта не толькі адпачынак, але і магчымасць падцягнуць веды. У школе нумар 22 арганізаваны дадатковыя заняткі па падрыхтоўцы да цэнтралізаванага тэсціравання і экзаменаў. Алексей Лис, вучань 11 класа, вырашыў не губляць ні дня. Даже во время школьных каникул я выбираю поход в школу, чтобы подготовиться к экзаменам, потому что это очень важный шаг, который нужно преодолеть, и чтобы это сделать, нужно быть целеустремленным, уверенным и всегда быть готовым ко всему. Для вучняў 5-9 класаў арганізаваны спаборніцтвы па шашках і шахматах, дзе пераможцаў чакае прыемны бонус, выдатная адзнака ў часопіс за наступную чвэрць. А для больш рухавых і энергічных школьнікаў сапраўдны выклік – матчавая сустрэча по волейболу паміж настаўнікамі і навучэнцамі. Так как сейчас начались каникулы, наши дети приходят в спортивный зал, занимаются волейболом, баскетболом, мини-футболом. Мы, педагоги, я как учитель физической культуры, заинтересованы в этих видах спорта. Мы приглашаем детей, у нас проводится много мероприятий. Для вучняў з 3 по 8 клас праводзіцца гарадская онлайн-алімпіяда па вучэбных прадметах, дзе можна праверыць свае веды і пазмагацца за прызавыя месцы. А пра самых маленькіх паклапаціліся ў школьнай бібліятэцы. Тут традыцыйна праходзіць мерапрыемства, каб канікулы былі бяспечнымі. На прыкладзе любімых казак малыя вучацца важным правілам паводзін. С целью профилактики преступлений и правонарушений среди несовершеннолетних традиционно в период каникул организовывается всевозможная занятость для учащихся. Занятия распределены и мероприятия по параллелям. Каждая параллель приходит в определенное время, и с ними проводится какое-либо занятие, либо мероприятие, либо они выходят, посещают экскурсии, музеи, памятные места. Сумаваць на канікулах не прыйдзецца, кожны дзень напоўнены новымі ўражаннямі і магчымасцямі для росту. А значыць, восеньскія канікулы пройдуць сапраўды на выдатна. Вікторыя Шахварастава, Тацяна Піменёнкава, Владзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».